Привітання, сябры! Як у вас настрой? Цудоўны! И у нас так само! Жадаете отправиться с нами в кругосветное подорожье? У дорослых можете не пытаться дозволу, потому что вам нават с канапы уставать не придется. А маракіз нас атрымаецца, што трэба? Мы с Беятой будем капитанами. Думаете, что на кораблі не можа быць двух капітанаў? Яшчэ як можа! Асабліва, калі гэта дзве капітанкі. Добрага ранку усім! Привітанне, Лесік! А чым вы тут займаецеся? Мы у кругосветку збіраемся. Мы? А я? Калі хочаш, далучайся. Не-не-не, Лесика мы на березе покинем. Гэта яшчэ чаму? І праўда, чаму нам Лесіка не ўзяць? Потому что ён увесь час со своими парадами лезть будзе. Парады Лесіка заўжды такія трапныя, карысныя. Кася, давай возьмем яго ў сваю каманду. Так, возьмите, и я могу быть капитаном. Что? Яшчэ один капитан? А чаму не? Дзве капитанки и Лесик капитан? Не-не-не, нічога добрага з такой задумки не атрымаецца. А я у гледачоў спытаюся, як яны вырашаць, так і будзе. Правильно. Сябры, возьмем Лесіка ў нашу кругосветку. Чуеце? Усе гледачы жадаюць узяць мяне ў падарожжа, таму што я іх лепшы сябар. Вой, мы тебя возьмем, калі так гледачы просяць, але ты будешь на другім караблі. Вы з Беятай на адным, а я на другім? Не так. Мы з Беятай і з усімі нашими гледачамі на адным, а ты, Лесічак, на другім. Ну, вось так атрымліваецца. Не-не-не, так не пойдзе. Чуеце, які варыянт нам падказваюць? Гледачы прапануюць усіх дзяўчынак пасадзіць на адзін карабель, а ўсіх хлопчыкаў на другі. І Лесік зможа быць капітанам. І мы з табой, Кася, таксама. А мы можам кругасветнае спаборніцтва наладзіць паміж караблямі? Цудоўная ідэя. Давайте мультфільм паглядзім і ў дарогу. У мяне прапанова. Слухаем тебе уважліва, капітан Лесік. Давайте по чарзе задаваць марскія пытанні. І праўда, так падарожжа весялей будзе. Хто пачынае? Я, дазволіце? Дазваляем. Пытанне для ўсіх дзяўчынак. Што будзе, калі шнуркі на чаравіках завязаць марскім вузлом? Што будзе? Яны стануць непрамакальнымі. У такіх чаравічках можна смело па лыжынах бегаць. А чаго вы так на мяне глядзіце? Няўжо не радуецеся майму правільнаму адказу? А ты неправильно отказала. Быць такога не можа. Мой адказ такі. Марскія вузлы і мокрыя чаравікі ніяк не звязаны. Марское заўсёды мокрае. Хіба не так? Лесік, падкажы усім правільны адказ. Добра. Калі завязаць шнуркі на чаравічках марскім вузлом, яны не развяжуцца. Вы упэўнены? Упэўнены. Варыянтаў завязваць марскія вузельчыкі вялікае мноства. І на самай справе гэта не так і цяжка. Будзе свабодная хвілінка, патрэніруйцеся і сяброў сваіх навучыце. А цяпер пытанне ад капітана Касі і каманды дзяўчынак. Беята, дапамагай. Так, кошку якога колеру заўсёды запрашаюць на карабель маракі? Я вельмі люблю кошак, таму на свой карабель я б узяла усіх пухнацікаў. Але трэба выбраць адну, правільна я зразумеў? Правильно. І давай хутчэй адказ. Якую кошку на карабель можна ўзяць? Можна з маёй камандай параіцца? Давай, толькі хуценька. Сябры, дапамагайце, які колер выбраць? У мяне ёсць адказ. Гэта чорная кошка. Правильно! Маракі лічаць менавіта чорную кошку добрым талісманам. І калі мараку чорны кот дарогу пераходзіць, гэта вельмі добрая прымета. Дзякуй маёй камандзе за тое, што дапамаглі мне. І за такі адказ можна атрымаць прыз. Цікавы мультфільм, падыйдзе? Ага.
каманды дзяўчынак-капітанак зноў пытанне. Зноў? Але зараз наша чарга. У нас два капітаны, таму лепш не спрачайся. Але вы толькі што задавалі пытанне, і яно было няпростым. Капітаны, спыніць спрэчку. А лепш слухайце наступнае марское заданне. Як звязаны яблык і мора? Бяру дапамогу сваёй каманды, а яшчэ лепш і вашай. Скажи, яшчэ кідаеш выратавальны круг. Так і скажу, яблык і мора ў мяне зусім ніяк не звязваюцца. Паважаныя разумнікі-маракі, падкажыце, калі ласка, Лесіку. Дакладней свайму капітану. І атрымаў адказ. Ці правільны ён, зараз праверым. Танец яблычак. Гэта знакаміты танец матросаў. Цудоўны адказ. І мы прапануем табе, Лесік, вывучыць гэты танец і выканаць яго для ўсіх дзяўчынак добраранка. Ну, я не ведаю. Не ведае ён, а яшчэ капітанам назваўся. Даём табе тыдзень для трэніроўкі. Добра. Тады і вы, капітанкі гаспадыні, адкажыце на марское пытанне. Задавай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уявіце, што пачаўся шторм, а госці на вашым караблі чакаюць абед. Як посуд на стале расставіць, каб ён у мора не паляцеў? Ты пра нейкія марскія сакрэты пытаешся, так? Менавіта. Ага. Дзяўчынкі-капітаны зробяць ось так. Покладем на стол мокрую сурветку, А на яе паставім посуд. і цяпер ніякі шторм не страшны. Посуд не будзе коўзацца па стале. Могу сказать вам, Кася и Бията, что у моры вы не собьетесь с курсу. Таму, Лесік, трымай раўненне на нас. Я лепш вам прыз дам, а дакладней уключу мультфільм. Ой, добра. Бачу бераг! І гэта знаёмы бераг. Дай паглядзець. Ой, дык гэта ж наш добраранак. Быць такога не можа. Чаму не? Мы вельмі хутка прайшлі вакол зямнога шара. У цудоўнай кампаніі час ляціць хутка. Так. Зараз мы кінем якар, выйдзем на бераг і адправімся ў свае дзіцячыя садкі і школы на заняткі. І не забудзьцеся, сябры, што ў панядзелак зранку мы зноў сустрэнемся У нашым добраранку!